Вітаем вас у эфиры «Беларусь стры» калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат. На календары 14 сакавіка, і мы пачынаем праграму з адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. Сёння ў верхнім горадзе можна пачуць беларускі ансамбль флейтыстаў «Сірынкс», з майстэрствам якога знаёмы слухачы не толькі ў нашай краіне, але і за яе межамі. У сённяшнім канцэрце будзе гучаць музыка розных эпох і стыляў. Слухачы пачуюць творы Баха, Равеля, Сен-Санса, Чайкоўскага і іншыя знакамітыя мелодыі ў апрацоўцы ансамбля. Яшчэ цікава, што ўжо 16 гадоў ансамбль «Сірынкс» супрацоўнічае з дабрачынным нямецкім фондам «Дамы замест Чарнобыля», які дапамагае ў зборы сродкаў на будаванне жылля для перасяленцаў з чарнобыльскай зоны. Зараз у нашай гасцёўні пачнецца цікавая размова не толькі пра сённяшні канцэрт ансамбля флейтыстаў «Сірынкс», але і ўвогуле пра творчы шлях калектыву за апошнія 36 гадоў. Сёння ў студыі праграмы «Калейдаскоп» мы вітаем стваральніцу і кіраўніка ансамбля флейтыстаў «Сірынкс», дацэнта Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі Ніну Аўраменка. Здравствуйте, Нина Васильевна. Безусловно, флейта – это магический инструмент с волшебным звуком, но все-таки почему именно ансамбль флейтистов? Ну, потому что я преподаю флейту уже на протяжении очень многих лет. И чтобы учеников заинтересовать, я их объединяла. Сначала в дуэты, трио. Им интереснее гораздо играть в ансамбле. А вот при Белорусской академии музыки, насколько я знаю, есть еще один ансамбль под названием «Нимфы», флейтисты. Это мои студентки. А как так получается, что у вас два целых ансамбля, да? «Сирингс», он был создан, ну, официально в 80-м году. И нам уже 35 лет. Это мои ученики, потом мои студенты. Сейчас они разошлись по всем коллективом Белоруссии. И вот мы собираемся, музицируем. А вот в чем принципиальное отличие «Сирингса» и нового коллектива? Ну, в том, что старший коллектив, он более опытный, более артистичный, что ли. Ну, а скажем так, «Нимфы» – это своеобразная такая кузница кадров для «Сирингса», да? Да. Первый коллектив, да, 36-й год уже существует. Расскажите, как за это время изменился репертуар и удалось ли найти какого-то своего постоянного слушателя? Кто это? Да. Как изменился? Ну, конечно, меняется репертуар. У нас свои аранжировщики уже в ансамбле выросли. Это Лариса Лосоцкая, 90% произведений из репертуара. Это ее переложение для флейты. И Вадим Сидоров, концертмейстер наш, он очень хорошо делает Баха. Очень. И Артем Немирский. А этот очень любит французскую музыку. И вот Равель Дебюсси у нас в репертуаре. Это его переложение для ансамбля. А вы же, наверное, знаете, что в России, в Молдове есть коллективы с таким же названием «Сирингс». Не было никогда желания сменить название? Или пускай они меняют? Да, пусть они меняют. Мы готовились к международному конкурсу, и там нужно было обязательно придумать название. Мы долго думали. «Сирингс» – это нимфа, в которую был влюблен пан, который срезал несколько тростинок, сложил их вместе, заиграл о своей любви, потому что «Сирингс» отвергла его любовь. Только на любовь откликается флейта. Почему она такая нежная? Не только тему любви, насколько я знаю, вы затрагиваете, да, но и активно участвуете в благотворительности. «Сирингс» выступает на мероприятиях благотворительной организации «Дома вместо Чернобыля». Да? Почему такую благородную миссию решили посвятить именно чернобыльской проблеме? Случайно немцы в этом фонде услышали нашу кассету, пригласили нас однажды. Это было в 2000 году. Вы знаете, публика очень откликается. Ну и для нас это как будто прикоснулись к чему-то доброму. Ну и потом мы здесь были, вот я со своими внуками была волонтером, принимали участие в строительстве домов в Старом Лепеле. То есть не только творческой деятельностью поддерживаете, но и конкретными, да, делами, руками, можно сказать. В репертуаре ансамбля и классика, и джаз, и даже современная музыка есть. Какие еще направления подвластны этому инструменту? Флейте, по-моему, подвластно все абсолютно. Все, что мы хотим сыграть. То есть любое направление. Да. И современное R&B, хип-хоп тоже можно отыграть флейтой при желании. Да? При желании, наверное, можно. Сегодня ваш коллектив выступает в Верхнем городе. Расскажите, что подготовили зрителям, слушателям? От Баха до современной музыки. Бах, Доплер, Равель, Фролов, Фаре,
Солтан. Спасибо большое, Нина Васильевна, что нашли время стать гостем программы «Калейдоскоп». Успехов вам. Спасибо большое. А я нагадаю, что сегодня у Верхнем городе концерт ансамбля флейтиста у «Сирингс», про який не только мы гутарили со стваральницей и керовником коллективу, доцентом Белорусской державной академии музыки Ниной Аураменко. Мы працягваем праграму. Гэтымі днямі ў Віцебскай абласной бібліятэцы імя Леніна можна завітаць на выставу габелена ў пачатак, дзе прадстаўлены творы студэнтаў кафедры дызайну Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта. Увогуле мастацтва габелена вядомае яшчэ з часоў старажытнага Егіпта. Шырока распаўсюдзілася па Еўропе каля 500 гадоў таму. А пачалося ўсё з маленькай майстэрні, якую ў 15 стагоддзі пабудаваў пад Парыжам фарбавальшчык Жыль Габеле. Яго нашчадкі ператварылі яе ў ткацкую фабрику, где выраблялі прыгожыя дываны. А потым фабрику набыў кароль Францыі Людовік XIV і назваў яе каралеўскай мануфактурай габеленаў. З тых часоў габелены ў Еўропе пачалі лічыць каралеўскім мастацтвам, нават даражэйшым, чым жывапіс. А тым часам музей гісторыі Гомеля запрашае наведвальнікаў на цыкл выстаў, прысвечаных палацавым інтэр'ерам мінулых стагоддзяў. Зараз у музеі працягваецца выстава «Клуазоны» ці «Сем каштоўных скарбаў». Незразумелае для многіх слова «клуазоны» у перакладзе з французскай мовы означае перагародзістая эмаль. На выставе прадстаўлена маштабная калекцыя прадметаў, выкананых у эмальернай тэхніцы. Гэта вазы, посуд, падставы для лямпаў і іншыя рарытэты, пакрытыя каляровай эмаллю. Сярод калекцыянераў найболей каштоўнымі лічацца старадаўнія вырабы з Кітая і Японіі. Якраз іх і можна ўбачыць на гомельскай выставе. Далей у праграме партрэтная галерэя імяніннікаў дня і пачнем яе з юбілейнай даты. Сёння 120 гадоў з дня нараджэння выбітнага жывапісца і тэатральнага мастака, заслужанага дзеяча мастацтва ў нашай краіны Барыса Звінагродскага. Доўгі час ён працаваў галоўным мастаком у рэспубліканскім тэатры «Лялек» і таксама быў вядомым педагогам, выкладаў маляванне ў школах Гомеля. Але нездарма Барыса Звінагродскага на Гомельшчыне паэтычна клічуць «спеваком сожа». Асноўнай тэмай яго творчасці заўсёды было хараство роднай зямлі. Сваімі любімымі аўтарамі гомельскі майстар зваў вядомых пейзажыстаў Левітана і Беланіцкага Берулю. Менавіта таму і сам ствараў пейзажы пераважна ў рэалістычнай манеры. Зараз у Гомельскім палацы Румянцавых і Паскевічаў працягваецца выстава твораў Барыса Звінагродскага, прымеркаваная да юбілея з дня нараджэння майстра. Далей у праграме звернемся да тэмы музыкі. Сёння 212 гадоў з дня нараджэння аўстрыйскага кампазітара, стваральніка знакамітых вальсаў Ягана Штрауса старэйшага. Ён пачаў граць на скрыпцы яшчэ калі быў зусім маленькім, а ў 13 гадоў стаў салістам Венскага танцавальнага аркестра. Тады ж пачаў пісаць музыку сам. У 20 гадоў пасля поспеху свайго першага вальса сабраў свой аркестр. І з-пад пяра кампазітара, як з рога дастатку, пасыпаліся вальсы, полькі, кацільёны і галопы. Музыка Штрауса хутка распаўсюдзілася па ўсёй Еўропе. Лондонскія музычныя крытыкі звалі кампазітара Моцартам вальсу і Бетховенам кацільёнаў. Апроч іншых твораў у музычнай спадчыне Ягана Штрауса старэйшага 152 вальсы, з якіх найбольш папулярнымі былі «Дунайскія песні», «Вальс Тальёні» і «Вальс Баядэрак». І вядома, што Яган Штраус старэйшы стаў родапачынальнікам знакамітай музычнай дынастыі. Далей у праграме мы звернемся да тэмы навукі і узгадаем, што 137 гадоў таму у беднай габрэйскай сям'і ў Германіі з'явіўся на свет Альберт Эйнштейн. Яшчэ ў пачатковай школе ён захапіўся навуковай літаратурай, і ўсе астатнія аўтарытэты, апроч навукі, перасталі для яго існаваць. Дарэчы, у юнацтве Альберт Эйнштейн лічыўся праблемным вучнем. Ён несур'ёзна ставіўся да ўсіх прадметаў, апроч дакладных навук. Пасля заканчэння політэхнікума ў Цюрыху ён доўгі час не мог знайсці месца працы і таму працягнуў далейшае вывучэнне фізікі. 1905 год стаў для яго годам дзіваў. Эйнштейн апублікаваў адразу тры артыкулы, якія перавярнулі навуковы свет. У ліку адкрыццяў была так званая тэорыя адноснасці, адна з самых значных тэорый Эйнштейна. Таксама ў гэты перыяд навуковец сфармуляваў квантавую тэорыю фотаэфекту і тэорыю броўнаўскага руху. У 1921 годзе Эйнштейн атрымаў Нобелеўскую прэмію па фізіцы і увогуле стаў стваральнікам фізікі як навукі ў яе сучасным варыянце. А зараз у праграме ўзгадаем адметныя падзеі гэтага дня. І пачнем з гісторыі. Сёння роўна 50 гадоў з таго моманту, як на савецкія экраны выйшла першая частка кінаэпапеі Сергея Бандарчука «Вайна і мір»,
Фільм зваўся «Андрэй Балконскі». Гэта была не першая экранізацыя рамана Льва Толстога, але ж яна стала самай знакамітай у свеце. Праз 2 гады ў Парыжы адбылася сусветная прэм'ера карціны, і тады ж фільм атрымаў «Оскар» і прэстыжную ўзнагароду кінафестываля ў Венецыі. Дарэчы, сцэна бітвы пры Бородзіно з гэтага фільма і сёння лічыцца самым грандыёзным эпізодам у гісторыі кіно. На той момант кампутарных спецэфектаў яшчэ не было, і ў здымках прынялі ўдзел 120 тысяч чалавек. Далей вернемся ў наш час і накіруемся ў відэавандроўку. У бліжэйшыя хвіліны даведаемся, што цікавага адбываецца ў культурным жыцці Брэшчыны. У Беларусі стартавала міжнародная сацыяльна-творчая праграма «Чарнобыльскі шлях. Дарога жыцця». Першым пунктам на карте маршруту стаў аграгарадок Парахонск, што на Пінщыне. Заўважыць таленавітых дзяцей і накіраваць іх талент у адпаведнае рэчышча – менавіта такая задача стаіць перад удзельнікамі праграмы, якая крочыць па населеных пунктах пацярпелых ад Чарнобыльскай АЭС ўжо на працягу 3 дзесяцігоддзяў. Наперадзе удзельнікаў сацыяльна-творчай праграмы чакаюць сустрэчы ў 26 районах Беларусі, Расіі і Украіны. Завершыцца яна ў Хойніках Гомельскай вобласці 25 красавіка вялікім мастацкім форумам. Узнімаць канкрэтныя экалагічныя пытанні і вырашаць іх, выказваць сваю грамадзянскую пазіцыю і паляпшаць стан навакольнага асяроддзя. Менавіта з гэтай нагоды ў Брэсце з'явіўся зялёны партал. Першае ў рэгіёне экалагічнае інтэрнэт-выданне. Гэта не проста інтэрнэт-пляцоўка, дзе можна пазнаёміцца з экалагічнымі навінамі, але і пры неабходнасці звярнуцца з канкрэтнай праблемай. Прычым адразу ж атрымаць кансультацыю ад вядучых экспертаў Беларусі. Надзвычай паспяхова распачаўся год культуры для выкладчыкаў і навучэнцаў Лагішынскай школы мастацтва ў Пінскага района. Перамога ў рэспубліканскім маладзёжным конкурсе патрыятычнай творчасці «Я помню» ў номінацыі «Вакал» добры задзел на далейшае творчае дасягненні калектыва. Дарэчы, развіццём дзіцячых здольнасцей тут займаюцца ўжо не першае дзесяцігоддзе. 11-й год запар у Брэсцкім дзяржаўным універсітэце імя Пушкіна праходзіць адкрыты конкурс чытальнікаў «Таямніцы слова і думкі». Сёлета ён прысвечаны 85-годдзю з дня нараджэння вядомага беларускага паэта Ніла Гілевіча. У ліку удзельнікаў студэнты рэгіянальных ВНУ, навучэнцы гімназій і ліцэяў. Лепшых вызначылі ў 2 намінацыях – аўтарскае чытанне і выканаўчае майстэрства. Яны атрымалі дыпломы і памятныя падарункі. І напрыканцы праграмы пра адметную падзею для прыхільнікаў альтэрнатыўнай музыкі. Заўтра ў Мінску вялікі канцэрт Земфіры падчас развітальнага тура «Маленькі чалавек». Імпрэза абяцае быць аншлагавай. Спявачка завітае ў беларускую сталіцу падчас гастроляў, якія пачаліся яшчэ ў лютым і праходзяць па гарадах Расіі, Беларусі, Літвы, Латвіі і Эстоніі. Пра тое, што гэты гастрольны тур будзе апошнім у яе творчай біяграфіі, Земфіра абвясціла на канцэрце ў Ніжнім Новгарадзе. Прыхільнікі былі шакаваныя, але ж зорка адразу патлумачыла, што гаворка ідзе толькі пра фармат гастрольных вандровак, якія сталі для яе занадта цяжкімі, клапотнымі і нервовымі. Зараз мінскія фанаты рыхтуюць для Земфіры арыгінальны развітальны флэш-моб. І гэта ўсё, што мы паспелі падрыхтаваць для вас сёння. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.